Салют, сябры! Як ваш настрой? Мой? Выдатны! Мы з дзядулем сёння ў зімовы лес хадзілі. Там так прыгожа! Ой! О, прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры вечар, сяброўка! Я расказваю гледачам пра нашу сённяшнюю лясную прагулку. Праўда, было здорава! Ну, прагулка як прагулка. Асабліва мне спадабалася частаваць лясных жыхароў. Дзядуля і арэшкі для вавёрак прыхапіў, і кармушкі, якія мы развесілі, і зярнятак туды насыпалі. Ну, насыпалі. Ох, птушкам цяпер надоўга ежы хопіць, бо зараз ім складана здабываць яе з-пад снегу. А мы потым яшчэ ў лес сходзім і кармушкі напоўнім. Вось вы і сходзіце, а я не пайду. Яночка, ну што з табой? Ты чаго не ў гуморы? Бо мне прагулка зусім не спадабалася. А птушак і вавёрак вы без мяне накорміце. О, цікавыя справы. Ха! І што табе не спадабалася у прыгожым заснежаным лесе? Менавіта тое, што ён заснежаны. О, нічога не разумею. Мне на Новы год падарылі такую прыгожую беленькую шубку і шапачку, і рукавічкі. Ну, і цудоўна. Да нічога цудоўнага. Кажу табе, Топа, маё новае адзенне белае, а я хацела зрабіць некалькі прыгожых здымкаў. Дык і зрабіла б. А я і зрабіла. Толькі на белым снезе я ў сваім адзенні выглядаю быццам... Да ніяк я не выглядаю. Акрамя майго тварыка на іх нічога не бачна. І гэта лагічна. Белае зліваецца з белым. Вось таму я і гавару, што ў лес болей не пайду. Ці... Што? Ці ёсць яшчэ адзін варыянт. Які? Трэба папрасіць кагосьці з чараўнікоў, каб яны пафарбавалі снег. Што, што? Што чуў, Топа? Між іншым, цудоўная ідэя. Маё белае адзенне будзе выдатна выглядаць на снезе, напрыклад, рыжага колеру. Ай-ёечкі. Табе не падабаецца рыжы, Топа? І правільна. О, На рыжым мой тварык будзе дрэнна бачны. фух. Тады ўвесь снег лепш пафарбаваць у зялёны колер. Ой-ёечкі, яшчэ лепш. Дзякуй за падсказку, Топа. На снезе зялёнага колеру я ў белай вопратцы буду выглядаць цудоўна. Яна, але здымкаў на зялёным фоне ў цябе, напэўна, і так хапае. Ты ж летам фатаграфуешся на вуліцы ў зялёнай траве і лістоце. Слушная заўвага. Тады снег павінен стаць сінім. Дакладна! Тады і Ой. тварык мой будзе бачны, і вопратка. Засталося толькі кагосьці з чараўнікоў папрасіць яго перафарбаваць. Ну і ідэі ў цябе сёння, Яначка. Ой. Сняжынка плюс сняжынка раўняецца зіма. Хацела вас убачыць, з'явілася сама. Прывітанне, сябры. Добры вечар. Прывітанне, сяброўка. Коска, як ты своечасова з'явілася? Тут у нас Яна. Прыдумала геніяльную ідэю. Так. Я вырашыла, што трэба перафарбаваць снег. Ой, Ого, увесь? Менавіта. Але навошта? Бо белы гэта вельмі сумны колер. У Яны куртачка, шапачка і шалік белыя, і таму не атрымліваецца зімовая фотасесія. А, вось у чым справа. Так, і якога колеру павінен стаць снег, Яначка? Сіняга. Ой, Але чакайце. У мяне ёсць яшчэ адна ідэя. Лепшая. У кожным двары снег павінен стаць свайго колеру. Тады можна будзе хадзіць і фатаграфавацца да суседзяў. Ой, Ой-ой-ой, коска, зрабі што-небудзь з нашай ліскай, а то мы заўтра ўбачым рознакаляровы снег. Так, Яночка, твая ідэя мне зразумелая. А цяпер ты паспрабуй уявіць, што на прыгожым сінім снезе з'явілася белае зайчаня. А што? Атрымліваецца вельмі маляўніча. Ага. І ваўку будзе вельмі зручна адшукаць на сінім снезе маляўнічага зайку. Ой, пра гэта я не падумала. О, Успомні, Яночка, многія звяры, якія не кладуцца ў спячку, перад зімой спецыяльна мяняюць сваё футра. І зайчаняткі, і вавёркі, і гарнастаі, і нават курапаткі пераапранаюцца і становяцца бялюткімі, каб стаць нябачнымі для драпежнікаў на белым снезе. І гэта, Топачку, узгадаў яшчэ далёка не ўсіх звяроў і птушак. Значыць, у лесе снег павінен застацца белым. Фу. І не толькі ў лесе, Яночка. Успомні, астатнія поры году у нас даволі разнакаляровыя. Сапраўды. А зімой прырода засынае, і ўсё вакол адпачывае, у тым ліку і ад колераў. Каб потым восень, лета і вясна здаваліся нам яшчэ прыгажэйшымі. Ну добра, пераўпэўнілі. Няхай зіма застаецца белай. Не будзем перафарбоўваць снег. Ура, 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 ура! Толькі як жа мне зрабіць прыгожыя здымкі ў белай вопратцы? Вельмі проста, трэба фатаграфавацца вечарам. О, правільна, коска! Увечары снег становіцца амаль сінім. А яшчэ можна зрабіць здымкі з прыгожымі рознакаляровымі гірляндамі. Ой, цудоўна! Сябры, пабеглі да вуліцу фатаграфавацца. Абавязкова, Яночка, толькі ўжо не сёння. Правільна! Паклічам усіх калыханачных сяброў на зімовую фотасесію заўтра. А зараз што будзем рабіць? Паглядзім рознакаляровы мультфільм. Добра, давайце глядзець. А зараз самы час рыхтавацца да сну. Калі ласка, чысціце зубкі, мыйце тварыкі. А потым давайце пабяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Глядзець самыя рознакаляровыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.